ў мінску, дзе проста цяпер праходзіць мітынг прыхільніку Александра Лукашэнкі пад чырвона-зялёнымі дзяржаўнымі сцягамі Рэспублікі Беларусь. Гэтыя людзі называюць сябе ябацькамі, так што мы, не саромячыся, у прынцыпе, нічога, назвалі гэтае мерапрыемства ябацькінгам. Такія мерапрыемствы адбываюцца ў мінску другі дзень запар. Учора, я не ведаю, гэтыя людзі, гэтыя ж самыя, ці проста іх аднадумцы пікетавалі іншыя амбасады. Сёння, як мы ведаем, пікеты адбываюцца побач з амбасадай Польшчы, вось тут на вуліцы Змітрака Бядулі, а таксама побач з амбасадай Літвы, тут недалёка на вуліцы Захарова. Гэта была такая невялікая прэамбула. Давайте мы падыдзем да іх і паглядзім, што адбываецца. Ну вось проста цяпер яны скандуюць за Беларусь. Калі што мы таксама за Беларусь. Паспрабуем даведацца, ці ёсць у гэтых людзей дазвол на іх масавае мерапрыемства. Пачытаем плакаты. Што ж, мы бачым, што ўжо сфарміравалася ініцыятыўная група па вылучэнні ціханаўскага прэзідэнта Польшчы. Частка плакатаў прысвечаная Паўлу Латушку. Плакаты таксама чырвона-зялёныя. Чамаданова, вакзал, Варшава. Чемодан, вокзал, Варшава! Польшча гіена Еўропы. Не польскаму рэваншызму. Слова рэваншызм, калі шчыра, я апошні раз бачыў недзе ў публічнай прасторы у звязку з нечым абсалютна савецкім, тым, што ўжо знікла з Беларусі 30 гадоў таму, знікла, як падавалася, але тым не менш. Вось яно ёсць таксама на плакаце. Давайте падыдзем, запытаемся, што такое рэваншызм. Прывітанне. Гэта стрым Еўрарады. Скажите, калі ласка, у вас написано не польскому реваншизму. А что такое реваншизм? Не даю комментариев, извините. Что? Комментариев не даю. Так, а что такое реваншизм, вы ведаете? Комментариев не даю. А я не по комментарий, просто ці ведаете вы, что такое реваншизм? Не ведаете? К другим обращайтесь. Так вы трымаеце гэты плакат. Прабачце, калі ласка, вы ведаете, что такое реваншизм? Я также комментариев не даю. Ці не ведаете, что такое реваншизм? Не даю комментариев. Провокатор, уходи! Провокатор, уходи! Пробачьте, давайте подойдем до человека с мегафоном. Провокатор, уходи! Пробачьте, ці можна? Пробачьте, ці можна до вас подойти? Прывітанне. Гэта стрым Еўрарады. Скажите, там написано на плакате не польскому реваншизму. Вы ведаете, что такое реваншизм? Я не хочу с вами общаться, потому что не считаю это целесообразным. Все, вы не хотите размовлять с человеком, с журналистом? А чему? Не хочу. Это мое мнение. Мы живем в свободной стране, мое желание с вами не общаться. Вот я и не общаюсь. Ну, табак, а скажите, у вас дозвол на это мероприятие есть? Конечно. Адмінграўканкама. Согласованные. Скажите, Я не буду с вами разговаривать. Скажите, а где машина хуткай дапамогі, з якой у вас мусіць быць дамова? Тихановскую, президенты! Скажите, калі ласка. Тихановскую, президенты! Што ж, мы зноў чуем гэтую крычалку пра ціхановскую прэзідэнты Польшчы. І мы, на жаль, так і не даведаліся ні ад каго, што азначае слова рэваншызм, напісанае на адным з плакатаў. Любимую! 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 Не отдаю! Прывітанне. Скажите, калі ласка, что вас провело сюда? Я пришел сюда, чтобы поддержать президента Республики Беларусь Александра Григорьевича Лукашенко и выразить свою позицию против вмешательства иностранных государств, таких как Польша, в частности, да, в политику и в жизнь, нашу размеренную жизнь белорусского народа. Вы лічыце, што Польша ўмешваецца ў жыццё беларускага народа? А якім чынам? Да, массированная пропаганда в СМИ, значит, влиянием на воздействием на судебную систему, правоохранительную, да, и на умы нашей молодежи. А як Польша може ўздзейнічаць на беларускую праваахоўную сістэму? Ну, ходят на суды, ну, когда там какие-то с оппозиционерами, ну, есть эти судебные вопросы, приходят дипломаты на суды, оказывают таким образом давление на судей и на правоохранителей.
То бок проста знаходзячыся ў судовай зале. Что говорится? Просто калі яны знаходзяцца ў судовай зале. Я так разумею, вы просто маеце на сваім ўвазе прысутствам. польскіх дыпламатаў. да. А як гэта адбываецца? А іншыя людзі, якія знаходзяцца ў судовай зале, яны не аказваюць ціск на суддзю і на праваахоўнікаў? Ну, дипломат это человек, который, ну, обладает определенным статусом, да, и который представляет, ну, соответственно, государство определенное, да, и что-то потерялся. Я просто не Ну, разумею, чым ціск, калі дыпламат прысутнічае на судзе. Требуют, ну, они предъявляют требования, да, там, кого-то там освободить, кого-то назначают политзаключенными на свое усмотрение, да. Просто ў суде? Хотя люди там совершают совершенно определенные правонарушения, преступления, за это их, ну, предусмотрена какая-то ответственность. Тут же поляки, например, там говорят, там, ой, там осторожно, это политзаключенные, там нельзя их трогать. Ну, что это, ну, мы же там не рассказываем, кому там кого трогать в Польше. Ну, Скажыце, а як вы лічыце, вы тут знаходзіцеся цяпер законна? конечно, ну, конечно. Ну, да. гэта мерапрыемства ўзгодненае з уладамі? Да. А дзе машына хуткай дапамогі, з якой мусіць быць дамова ў арганізатараў гэтага мерапрыемства, камунальнікі, дзе міліцыя, якая мусіць ахоўваць? Вы ведаеце, што каб правесці масавае мерапрыемства, трэба заключыць 3 дамовы з камунальнікамі, з міліцыяй і з дактарамі. Дзе яны ўсе? Где-то здесь рядом, да. Вы думаеце, што яны побач? Давайте азірнемся. Вось гэтая купка людзей, іх тут прыкладна чалавек 30. Гэта не важна. Калі мерапрыемства санкцыянаванае, мусіць быць заключаная дамова. Небольшое количество участников. Вы читали когда-нибудь закон? От определенного количества. Да, і калі іх мала, то мусіць быць адна машына і, напрыклад, 2 супрацоўнікі міліцыі, але яны абавязкова мусяць быць тут. І іх тут няма, правда? Вы можете, Я с вами не Вы соглашусь. можете позвонить, там, пожалуйста. Есть закон об массовых мероприятиях, и он для всех один. И Можете уточнить соответствующих органов, которые выдавали. вы лічыце, што вось калі тут што-небудзь здарыцца з кім-небудзь з удзельнікаў, напрыклад, сэрца прыхопіць, тое, што тут 30 удзельнікаў і няма доктара, неяк вырутае сітуацыю, да? Дело в том, что 30 участникам поможет скорая помощь. Так ее нема Если бы тут. это было 200, Станция скорой помощи вот тут. станция скорой помощи рядом. Так, але тут хуткай дапамогі няма, яна мусіць прысутнічаць вось проста тут. Просто на месцы масавага мерапрыемства. Тут жа мусіць прысутнічаць праваахоўнікі і камунальнікі. Давайте мы абыдзем проста вось гэтую невялічкую пляцоўку, да, і пабачым. Тут ёсць даволі вялікая прастора, да. Тут ёсць куды пад'ехаць абсалютна натуральна. Вось там выязджае машына, заязджае машына. Вось тут вельмі зручнае месца, каб запаркавалася машына хуткай дапамогі, каб запаркавалася міліцыя, напрыклад, да, каб гэтыя службы суправаджалі гэтае масавае мерапрыемства, калі б быў дазвол на яго у яго удзельнікаў і калі б былі заключаныя дамовы. Але, як мы бачым, ніякіх абсалютна праваахоўнікаў, ніякіх дактароў тут паблізу няма. Якую мы выснову можам з гэтага зрабіць? Ці яны недзе хаваюцца, да, можа, я не ведаю, як сказаў нехта вось з тых, з кім мы размаўлялі толькі што, можа, яны сапраўды так не выдаюць сваю прысутнасць тут. Ці папросту ў Беларусі закон аб масавых мерапрыемствах, за які караюць ужо даўным-даўно беларусаў, якія пратэстуюць супраць рэжыму Лукашэнкі, не дзейнічае у дачыненні да тых, хто Лукашэнку падтрымлівае і пратэстуе. Я не ведаю нават, ці можна назваць амбасаду Польшчы апанентамі Лукашэнкі. У пэўным сэнсе так. Да? Вось мы пачулі, што польскія дыпламаты, калі ходзяць на суды, яны аказваюць нейкім чынам ціск на праваахоўную сістэму. Я, калі шчыра, не разумею, як прысутнасць дыпламата у судовай зале аказвае ціск на суддзю, ці, я не ведаю, на канваіраў, ці яшчэ на некага. Але, ну, у галаве таго чалавека, з якім мы паразмаўлялі, гэта ёсць. Давайте заадно вось паглядзім, колькі тут прыкладна удзельнікаў. Можам палічыць іх, да? Можете самі вось цяпер мы вам паказваем гэта. Да, можете самі падлічыць колькасць удзельнікаў гэтага мерапрыемства. Я ставлю чалавек на 30.
Давайте пад'едзем да дзяўчыны, якая трымае плакат з красамоўным месседжам «Латушка, сколько стоит торговля Родиной». Прывітанне, гэта стрым Еўрарадыё. Скажыце, што прывяло вас сюды з гэтым плакатам? Мне надоело все происходящее. И я хочу уже стабильности, спокойности, чтобы все жили в мире. Як вы лічыце, што для гэтага трэба зрабіць? Это глобальная работа первоначально между людьми, чтобы сознание как-то поменялось. Ну, а ў чым прычына того, што адбываецца нестабільнасць? Кто-то не согласен, кто-то не изучал вопросы эти, поэтому и появляются несогласные. Ну, але гэта нармальна, калі нехта не згодны. Так не бывае, каб усе былі зусім згодныя. Ну да, ну всегда такое было, и просто сейчас, видимо, я не знаю почему. Я уже не могу. Просто не могу. Ну, чаму вы лічыце, што менавіта Павел Латушка вінаваты ў тым, што адбываецца? Я не считаю так. Просто он один из тех, кто является таким представителем, предателем, можно и так сказать. Вы лічыце яго здраднікам. Да. А чаму? Што ён зрабіў не так? Это просто лично мое мнение, не хочу его обсуждать. Ну, просто цікава, вы адзін з нешматлікіх людзей, які стаіць, ну, вось менавіта з плакатам трымае, да, ўсе астатнія там трымаюць сцягі, а вот ад вас менавіта месседж такі выразны ў бок Латушкі. Я думаў, што вы раскажаце нам, што з ім не так. Не расскажу. Што ж, ладно, дзякую вам, што пагадзіліся пагутарыць з намі. Сябры, да пабачэння, што мы бачым, да? Удзельнікі мітынгу згортваюцца. Была абвестка, што мітынг узгоднены да 11:00. Ну, то бок, усё ж такі удзельнікі мітынга, яны настойваюць на тым, што ён узгоднены. Вось яны развітваюцца, яны здымаюць сцягі з вудаў, да? То бок, у прынцыпе, тое, што вуды гэта самая зручная прылада для сцягоў прызнана і у прыхільнікаў Лукашэнкі. І вось гэты мітынг згортваецца. Дарэчы, па дарозе сюды мы бачылі яшчэ адзін мітынг на адным з завулкаў, такім гэтым дыпламатычным квартале. Вось, і пра яго, відаць, ніхто не ведае. Ну, а мы паглядзім, як робяць селфі з Канстанцінам Прыдыбайлам. І вось цікава, куды пойдуць адсюль удзельнікі гэтага мерапрыемства. Пойдзем з імі. Прывітанне, Канстанцін. Арганізатары вашы адмовіліся чамусьці з намі... Адмовіліся вашы арганізатары чамусьці з намі размаўляць. Не ведаю чаму. Вельмі дзіўна. Не здагадваюся. Я думаў, што яны скарыстаюцца магчымасцю сказаць нам усё, што яны думаюць, а яны чамусьці вось адмовіліся. Ну, тут у іх была магчымасць прагучаць таксама і на хвалях Еўрарадыё. Безумоўна, мы чулі, але карацей не скарысталіся яны такой магчымасцю. Вы думаеце, што гэта меркаванне большасці менавіта? Думаете, что это меркование большести? Да, я уверена, что это меркование больше. Чому тогда всего 30 человек пришло на... Классно, але отрывается тут 30 человек, там 30 человек, всего 60. Что вы хотите сказать? Вы хотите, чтобы или что? Я не хочу как я просто пытаюсь вас чем-то решить, чтобы как больше. Потому что я знаю, что это большинство. Видишь, потому что вы правильно? Да. Я это точно знаю, поэтому это не мои домыслы, я это точно знаю, и я в этом уверена. Ну, тады, я думаю, што вы мусіце прызнаць і права іншых людзей думаць і ведаць па-іншаму, правильно? Калі гэта проста у вас веданне. Ну, знаете, почему мы пришли именно к русскому посольству? Лично мне не нравится политика Польши по отношению к нашему государству. Не нравится. Я считаю, что она недружественная. И
Поэтому я перешла высказать свое мнение. Я даже не знала, что здесь акция, и, случайно узнала. И, в принципе, решила ее поддержать, потому что ребята высказывали мое мнение. Мне не нравится, что вмешиваются во внутренние дела моей страны. Скажите, вы не ведали, что будет акция, так? А кто вам дал этот стяг? Этот стяг я приобрела лишь на свои деньги. И, в принципе, я участвовала в автобеге. Тобто ви його завжди з собою носите, так? Да, Він да. завжди з вами. Я- Тобто, коли раптом ви йдете, а тут акція, ви Нет, могли його достати? Дело в том, что я была на акции у литовского посольства. Там, в принципе, я знала, что это акция. А вот польское посольство я узнала и решила тоже дойти в свою позицию. Тобто, в Потому, принципі, потому ще что й- я считаю, что и позиция Литвы недружественна по отношению к моей стране, и позиция Польши. Я ще й одні і ті ж люди, в принципі, ходять на акції для Не- литовської і для польської амбасади. Не- Ну, такі, як нет, ви, нет. наприклад. Дело в том, что мы из ребят мы просто узнали и подъехали на машине сюда. Мы, собственно, пришли к польскому, к литовскому посольству. И здесь совершенно другая публика. Здесь, я смотрю, молодежь вышла. Добре, В основном. як чоловік, я з вашої позиції не згоден. А як журналіст поважаю ваше право протестувати, стояти. І, ну, як бачите, ми дали вам виказатися абсолютно свободно. І докладно те саме зробили з організаторами акції, коли вони проводилися з ними розмови. Ну, это их лично. Добре, То сябри. есть, Дякую вам. Сябри, насамрэч, пока мы, насамрэч, пока мы размаўлялі з машинай, удзельнікі акцыі, яны сышлі некуда туды далёка. І я думаю, што найхутчэй мы іх ужо не зможам дагнаць і не зможам даведацца, куды менавіта, да? Куды менавіта яны падзеліся. Тут насамрэч пад'ехала Лада Веста, вось у гэтай Ладзе Весце сидзіць міліцыянт і чалавек з цывільным застырном. І яшчэ таксама цікава. А что, уже разбежались? Так, акція скончилася ўжо. Так. І таксама пад'ехаў мікрааўтобус, вельмі цікавы. У ім бачна пагоня ў кіроўцы за спінай. Там, дзе ёсць, ну, там, где просто теперь отбылась митинг. Конечно, цікаво, что вы пробежали помощные инициаторы. Це не по нас сегодня приехала, сказали, что нет. Пропоную хотя бы стиль. Хотя бы, чтобы удельники акции пришли. Они не могут подать мне. Вчора ми прийшли, як ми ведемо, у відділення місцевого БРСМ, городський Мінський комітет БРСМ. Скажите, а вы пришли, потому что почули про акцию, так? Да, хотел побачить я батика в живой природе. Ну, ось яны тут жили. Не поспел, не поспел. Да, яны сказали, что их акция была згодна до 11, и теперь... Ну все по расписанию. Но они, да, они оперативно свернулись, я видел, пошли через переход, все так организованные колонны двигаются. А куда яны пошли? Туды по улице Захарова? Да, к стороне почты. Добре, давайте мы спробуем догнать. Дякую вам Жив, Беларусь. Жив. Ось туди в площадь Победы пошли уже без стягов, не шестя. Мы просто понесли туди. Я боюсь, что мы за шмат часу потратили на розмову з одной з дільниць мітингу і вже найхутчэй не зможемо їх догнать. Нагадаю, что это стрим Еврорадио. Мы только что несколько хвилин тому были для польской амбассады, где отбывался так названный Япатькин, те, что их называют, лутинги. Это митинг прихильников Александра Лукашенко. И они протестовали супроть польского вмешательства, як вони лічаць, як быццам бы адбываецца у беларускія унутраныя справы. Заспелі мы апошнія, можа, 10 хвілінаў гэтай падзеі, гэтага мітынга. Ніхто не змог нам патлумачыць з хлопцаў,
які атрымалі ў руках плакат про польскі рэваншызм. Што такое рэваншызм? Удзельнікі лічаць мітынгу, што іх акцыя была законна і згодненая, хаця мы заўважылі ні машыну дапамогі, ні аўтамабіль з міліцыі, ён з'явіўся крыху пазней. Там быў адзін міліцыянт у форме і адзін міліцыянт у цывільным, нам будзе пераходзіць туды. Што гэта знову былі атрыманыя, все ж таки сопровождалася так, як улады патрабуюць, каб масавыя мерапрыемствы апанентаў Лукашэнкі праходзілі, супроводжаліся ў Мінску і па ўсёй Беларусі. Ведаеце, што сябры? Ніякага нават следу. Далее по улице Захарова месяца літоўская амбасада, але там я таксама не бачу, была магчымасць, што адтуль людзі пойдуць гэта было таксама магчымасць даць свае сцягі і будзе тым, хто ім іх раздаў. Таму я думаю, што мы будзем найхутчэй завяршаць наш стрым.